секреты, открыются экраны для двоих. В окне наше небо, я буду его резать и знайду сляды. Я буду ведать, где ты, я буду ведать, где ты. Я знайду все твои таямные стежки, застанется от меня бегши, бегши, бегши. А на самом дне ветер тихо шепча: немагчыма ад мяне бегчы, бегчы, бегчы. Праз злыя хмары усе зоркі назіраюць за табой. Бяжы, я не адстану, знікаюць кіламетры і дажджы. Заўсёды з намі мы проста не існуем на двоих. У нас адныя раны, у нас адныя раны. Я знайду все твои таямные стежки, застанется от мяне бегчы, бегчы, бегчы. А на самом дне ветер тихо шепча: немагчыма ад мяне бегчы, бегчы, бегчы. Я знайду все твои таямные стежки, застанется от мяне бегчы, бегчы, бегчы. А на самом дне ветер тихо шепча: немагчыма ад мяне бегчы, бегчы, бегчы. Я знайду все твои таямные стежки, застанется от мяне бегчы, бегчы, бегчы. А на самом дне ветер тихо шепча: немагчыма ад мяне бегчы, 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 бегчы. Так, ну что, я вітаю всіх. Нарешті ми стрімім зноў. Вось. І гэта насамрэч адна з моих найлюблейшых гульней увогуле. Вось. Я яе праходзіла багата разоў. Вось. Ну апошні раз, магчыма, гады 3 таму. Вось. І так, і штосьці на мяне зараз пацягнула на яе. Тут у нас будзе паркур, будзе яшчэ... Так, зараз. Трэба кое-што паглядзець мне. Ну, я думаю, нармалёва па аўдыоўзроўню пойдзе. Так. Карацей, гэта адна з моих найлюбленейшых відэагулін. У топ-3 яна дакладна. Так, геймпад. Вось. І
я не вырашыла, мяне, говорю, поцягнула на яе. Магчыма, таму што зараз восень, і яна такая восеньская, летняя. То бок яна вельмі яскравая, вельмі... Я не ведаю, як сказаць. Прям адчуваеш паветра з ёй. І такое, як... Я нават не ведаю, як гэта сказаць. Свабоду. Вось, з ёй адчуваеш. Ну, мне падаецца. Вось. Таму, калі вы ў яе не гулялі, то гуляйце або паглядзіце, зараз прям не ведаю. І тут саундтрек просто офігеннейший. Просто кайф. Карацей. І я буду, дарэчы, не шмат размаўляць, потому что у нас тут будут субтитры, вось, украінскія, і я буду насамрэч больш паглынацца у сюжэты, у гэты, ну не ў сюжэты, нават у геймплей. Тут у нас будзе паркур, вось. Вельмі такі паркур нас чакае. Ну, я просто, як гэта, дазволю гульне гаворыць за сабе, вось. Таму што вось. На нормале будзем. Так. І, дарэчы, так, вітаю Джакамов, вітаю Альсевіч. Пераклад крызіса. Гэта цяжкая справа. Моцы цябе. Ну што, пачынаем. Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize or didn't care and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge, between the gloss and the reality. The mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities, and routes to escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive. Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while. And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds, pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay? Вечер у хату. Так, зараз у нас тут буде коротенький туторіал. Назва по-білоруську. Вітаю Свідригайло. Так, вітаю Ютуб, до речі. Край люстерка. Написи, ну, тому що або гэта, або на ангельській. Ось. Мені і на ангельській норм, але о, тут такі айдол анімації цікаві. Ну што, ЛБ, мы, як заўсёды, на геймпадзе. ЛТ прысядаць, гэта... Менюшка. Ну што, пабеглі. Ну і чырвоным нам будуць падказваць. Значит, о, дарэчы. Я хочу прайсці... Ой. Я зараз, ну, у туторіалі, ладно, хай яно падсвечвае, а ў асноўнай гульні я гэта вымкну. There she is. Get after her. Hi, Faith. Welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon.
спробаваць і заставі і залішыць гэтыя чырвоныя падказкі. Таму што гэта ўсё ж такі дызайн элемент. Упс. Так, усё добра. Ну тут я стиком кіравала, баланс трымала. Карацей, тут кожны рух гераіні гэта кнопка. І ўсё трэба націскаць. Усё трэба кіраваць. Усім трэба кіраваць. Ну, як я ўжо сказала, гэта вельмі такая восеньская або летняя вайбовая гульня. Яскравая, сонечная. Мне падаецца, яна зараз вельмі будзе пасаваць гэтаму травеньскаму надвор'ю, хаця зараз яно не вельмі добрае, але было добрае. Так, абярэжна. Ну і, дарэчы, тут я толькі што ўспомніла, што тут насамрэч такі трошачкі для нас ужо ну не тое, што жыццёвая тэматыка, но тое, што тут вось такое, як казаць, свет, у якім кампаніі усім кіруюць і за ўсімі назіраюць. Гэта ўжо такое жыццёвае трошкі становіцца для нас. На якому рухавіку зроблена Mirror's Edge, по-моему, на дайсаўскам іх унутраным. Але хаця вось я ведаю, што Mirror's Edge Catalyst, другая частка, ну, ребут, яна дакладна зроблена на Frostbite, а гэта... Ну, гэта над тым жа, на якім і Battlefield 3, мне падаецца. Вітаю, Лімсі. Ой, тут мы ж яшчэ будзем... Будзем змагацца. Вечар, так. Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight. Тут, дарэчы, жорсткія таймінгі на гэтыя десармы. Ага. Ну, дарэчы, мне падаецца, гэта культавая гульня, таму... Мабыць, на Твічы мала яе гуляюць, но на Ютубе, мне падаецца, багата контенту пра яе. Чаму пытальнік свідрыгайла? Я пропусціла, што там за пытанне было. Так, ну ўсё, пойдзем. Пойдзем у сюжэт. О, я люблю гэтую застаўку. Яна як трэйлер, можна нават сказаць.
фінансовий квартал. Без 2 хвилин 2. Ні. Yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith. But once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communication Це tower. світ. Це дизайн. Ой, мені вельми подобається. Гра доволі старенька, але дуже куражна. Так, так. Упс. Одна. Crysis іздана Electronic Arts. Гэта першая гульня Electronic Arts, якую перакладае. Цудоўна. Так, так. Ну, гэта моды. Но ўсё роўна. Ужо багата з чаго пераклалі. Ну, карацей... не карацей, можна сказаць, конечно, што заўсёды можна больш перакласці. Напрыклад, вось Mirror's Edge можна перакласці. На што не такая просто. Шо забылі? Гэта за мной назіраюць? Дарэчы, калі я правильно памятаю, тут... Няма, ладно. Collectibles. Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off. Все, гэта былі... Так, сумкі, цудоўна. Дарэчы, тут вось такі вось ёсць аля... Ну, не пасхалкі, а такія нататкі невядома каго, мабыць, гэта іншыя бегуны або не ведаю, абслуга гэтых вентыляцый тут малюе. Ну, карацей, тут смешна гэта ўсё чытаць. Ну, гэтага я рабіць відавочна не буду. Арыгінал Crysis можна набыць у GOG і EAP. На жаль, не там. Беларускія карты, мне падаецца, не прыймаюць. Ну, у GOG дакладна, я намагалась. Не. Wires are going crazy. Get out of there, Faith. I'm patching Celeste in. You there, Sal? What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious. Faith's on her way. Get your ass ready to move. Blue's ahead. You're gonna have to get through them. Не. Так, треба сенсу геймпада повыше зробити. Get to Celeste. There are more blues on the way. Come on, Faith. CPF on your tail. Hey, throw me the bag! GOG. Good Old Games. Okay, they're playing rough cell. I'll be fine. Get out of here!
GOG — гэта Good Old Games, гэта крама, якая насамрэч больш разлічана на старыя гульні, но там можна знайсці новыя рэлізы. Яе, по-моему, мне падаецца, зарабілі CD Projekt Red. Вось. І там... Nothing. They just opened fire. So what the hell's happening? I'll ask around. Get your ass back to base, Faith. І там можна знайсці много старых гульней і нават розныя варыянты перакладу, нават страчаныя, вось. Ну і іх яшчэ такая асаблівасць у тым, што яны без DRM поўнасцю, то бок ты, калі набываеш там гульню, ты можаш яе спампаваць і файлік сябру перакінуць на ведаю. Праз флешку і ўсё, то бок ліцэнзія гульні поўнасцю твая. Вось. Hello, sis. You there, kiddo? Hey, Mark. I bet you're listening to the chatter. You know me. Try and get some sleep. It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow. See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay? And don't chuck that pizza. I like the topping Matured. Yeah, I know. See you, Mark. Shots fired. Repeat, shots fired. All units proceed to 56 West Arlen Drive immediately. Proceed with caution. Kate! Where are you? Kate, where are you? Hey, Mark, you off? just get on comms and track me. Almost there. Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing, feel free. It's my sister. Ah, okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on. Give me a sec. Польська крама, яку викупили з CD Projekt. А, ну викупили, пробачте. Так, ну, калі кагосьці цікавіць, што тут па сюжэце адбываецца. О, электрычнасць. Мы ранер, бягунка, таму што ў гэтай будучыні у гэтай будучыні панаптыкона, дзе ўсё за ўсімі назіраецца, дзе ўсе электронныя паведамленні читают и назирают. Дякую. И назирают за всеми переписками, можно так сказать. Один шлях конфиденциально передавать информацию — это праз вось физично. И вось такие раннеры, як мы, передаем эту информацию, бегаючи по городе. Неяк так. Вось, і чамусьці нас, звычайна, толькі там хацелі арыштаваць, а вы зараз штосьці пачалі паліць у нас без разбору. Што гэта такое? Ну і вось тут вось галоўная гераіня даведалася, што штосьці з яе сястрой здарылася. Мы цяпер бежым да яе. Гэта ўзаемадзеянне. Ой, вось тут вось, дарэчы, можна чытаць навіны і глядзець, што адбываецца ў гэтым свеце. Дарэчы, гэта не пераклады, на жаль. Вітаю, Машынскі, дзякуй вялікі за рэйд. Nausraid Z Mashininski Z7 Vladachimi, scared face emoji.
Вітаю, Цвертхе. Kate? What are you doing here? What happened? Did you? No! Так, згодна, You что don't гульня recognize кайф. Should I? It's Robert. Robert Pope, friend of Dad's. Shit, that Pope. He called me. We hadn't talked much since I joined up. He had a break-in last week. He's still a campaigner. Don't you read the news? It's not news anymore. It's advertising. He was running for mayor. So the break-in must have really spooked him then. That's what I thought. But it was odd. He told me about the break-in, asked me to come, then asked after you. Really? I haven't seen him for at least 10 years. Anyway, he was alive when I got here. Just sitting at his desk, writing. Everything went black. When I came to, he'd been shot. And I'm pretty sure it was with my gun. There was a book on the desk, a diary. It was gone. I'm sure there was someone else in the building. Left my radio in the car, haven't had time to phone it in. Come on, come with me. I'll take you somewhere safe. This isn't the time to run. I'm not like you. Running will just make me look guilty. You think this was an accident, Kate? There are no accidents in this city. Someone wanted him dead and wanted you to take the fall. Help me, Effie, please. You've got contacts. There's gotta be more to this. Something he knew. Something he wanted to tell me. I can't get involved in this, Kate. You know what I do. I just Great. can't. Blue's incoming, Faith. You might want to be outgoing right about, now. I'll see what I can do. If this goes down badly, find Lieutenant Miller, my superior. Take anything you find to him. I'm serious, Faith. Remember, they're not playing nice. Get out of there. Now go! And Faith, thank you. Shit! Get out of that building, Faith. SWAT swarming on you, Faith. Find a way out of there. Should be an exit through the accounting office. Якой офіс? А. Угу. А. Так, так. Таму я і хацела там набываць гульні, але, на жаль, зараз няма магчымасці. Так, куды? Ні. That bird ain't playing around. Get your ass to the CEC News building. I'm finding you a way out. You're too exposed, Faith. It'll pick you off. Get inside. Find some cover. Куди? А, упс. Ладно.
what a mess. Can't believe Pope's gone. Shit, man, this damn city. So you know him, huh? Well, you sure opened a can of worms on this one. Take the bridge across the avenue and head for Centurion Plaza. We have a breaking story here at City Eye Channel News. Attorney and mayoral... Picking up squad cars moving in on you. You ain't got much time. Shot wound to the head. For updates on the They're trying to surround you, Faye. Push through to the plaza. They're trying to cut you off the head, Faye. Get through them, quick. You gotta push through to the plaza. Get some air in your lungs and run, Faith. Божухна. Сколько рейдов. Я туди You don't want to know підбігу. what's behind your face. Just keep running. Should be an exit off the rail overpass in the plaza ahead. Creek's heading to the other side to get down. Mouse Raid Z Virus Nick 6 Blood Archery. Scared K 2. Вітаю, вершник, дякую великий за рейд. Blue's up ahead. Патата. На мой погляд, навіть зараз я на вільні справи. Упс. Ладно. Не буде у нас екшену. Head up onto the rail overpass. It's the only way through. You've almost lost them. Catching На мой Creek. погляд, навіть зараз гэта вельмі цудоўна выглядаючая гульня. Сапраўды. По городу полазить так. You okay? Come on. You did good, Faith. No word on what's got the Blues so trigger happy, but I'll keep on it. And, don't worry about your sis, okay? We'll fix it. What the hell, Merc? Something's got somebody rattled, kiddo. I don't know what it is, but they're mighty jittery. Hey, Sal. Take long to lose him? Nah, those Blues can't move for shit. They've gotten a little gun happy, though. Wires are fizzing about Pope's murder. Blue traffic is up. Way up. Don't know what's got into them. Must be contract renewal time. Be careful out there, Sal. So why all the heat? Our girl's been lifting evidence from a crime scene. Now every cop in the city seems to be after her. That the evidence you lifted? Yeah, I think it's from a diary. Rest of it was gone. All I can make out are Icarus, maybe, and To the Highest. Icarus. Wasn't he the Greek guy? Yeah, his dad made him some wings out of feathers and wax. Then the boy flew too close to the sun. And psst, no more wings, no more Icarus. If anyone's heard anything, then you know who it'll be, Faith. Yeah? I know he ain't a runner anymore, but he's got contacts. You can't avoid him forever. Wanna bet? Who? Jackknife. Drake's got a location on Jackknife. He's on some rooftops at the old runner training ground near the storm drains. Route's crawling with Blues, though. You can follow the canals to the Hampton Town District. Get going. Крыски. Є. Ой, там навіть люди ходять. До речі. Так. Керування. А геймпада можна, коли ласка?
А, ладно, лепей. Hello, дзигара. Так. Ну, давайте ось так. Ой. Ну, ось так хай буде. Аліхм. Так. Речей нема тут ніяких жовтих месенджера. Нема. А, Chopper spotted him. Make a run for it. ну, потому что рейды. Они такие. А. Get out of those canals, baby. Mason's access point nearby. I'll find you. Дякую, дякую, великий. За підтримку. Ось би ще 75 таких аккаунтів. Via K-Slava can see coolies off Allah Ooh. Вячеславич? Цікавий нік. I got you surrounded, Faith. Get yourself into the storm Ой. drain. Не пам'ятаю, готове лайно. А куди? Та... Упс. Bird's bugging out. Looks like you're in the clear. Now get into those drains. Все. А що буде калі 75? Гэта трэба, каб партнёрку твіча атрымаць. Це было 75 у сярэднім гледачоў. 6 стрымоў запар. Вось. Так. Так. Пацуки. Алло. Я натиснула.
Бедачніка сёння прыходзіць Шэл, задаваў пытанне пра пэйскую Беларусь, з ім размаўлялі ветліва. Ну, Keep going. цудоўна. Don't think those clues won't come down here. Ну, Hey, I'm getting something on the wires. Shit. Looks like they anticipated you might duck in here and send a sniper team ahead. калі чалавек, як казаць, з павагай адносіцца да свайго асяроддзя, то я не супраць, каб наведвалі Беларусь, вось. Быць зачыненымі ад свету, нават ад такога свету, нічога добрага не зробіць. Take those snipers out or keep out of their way. Just get your ass through there. Давай. Так, мы же тут не проходим на ошибки, так? They're inside. Get out of there, Faith. А, упс. Не. Разліз шитися у плюс, його They're класна inside. Get історія. out of there, Faith. Ну яка? І так. Дають. Тут ёсць яшчэ ППшки, аўтаматы. Ну ладно, побачыце. Так, тут трэба абярэжненька вельмі быць. Потому что можна укаціцца вось сюды. Так. This is Hampton Town access point. Your exit B. Jackknife ain't far. Ну і зараз ми вийдемо з другого боку каналізації. Ні. Так, а где музыка? А, ну все, мы померли. Нам музыка... Упс. Не, гэта ўжо ўсё, гэта ўжо нават другая місія. Або глава. Ну, карацей, дакладна не першая і дакладна не туторыял.
Тут у нас уже пайшлі гэтыя замуткі з сястрой, з Ікарам. Так, тут таксама лепей не перагортвацца, таму што можна атрымаць. Угу. Пробач, Электробос. Сколько вас тут? Там были шотганы, но я не буду воевать тут. Look, Jackknife may know something about Pope's murder, so don't let him wind you up, okay? He used to be a pretty decent runner. God knows who he's working for now. Ой, не гульня, а казка. Не ведаю, як ви, а мне прям кайфово ў яе гуляць. Куды? Сюды. Нет. Вот, а там Гісторыя подъехала. Зараз, почекайте. Я перекатилась, перегорнулась. Не так. Hey, you're losing. В 17:18 у бару центра Львова почули, как кто спевает «Войны света». Не хапила. Можна мне катсцену, як у Кодзімы, на паўгадзіны, калі ласка? Як да яго набрацца сюды? Угу. Волоран. Дякую, Волоран. Упс. I know what you're here for, Faithy. Just tell me what Icarus has to do with Pope's murder, Jack. I heard a cop did it. You heard wrong, then.
You a fan of wrestling, Faith? Pope was a wrestling fan. He even employed an ex-wrestler to handle his security. Travis Burfield used to go by the name of Ropeburn. Is this going somewhere? Ropeburn? Well, he's really just a thug who got lucky. And sometimes people are too ignorant to see their place. Always want to swim in the big pond. Never see the bigger fish. If I were you, I'd start with that glorified slab of meat. Happy hunting, Faithy. Listen, I don't know about going to Ropeburn straight away. I'm not. I'm gonna see Miller. Oh, Faith, what are you doing? You're gonna tell him about Jackknife? Not yet. He's still a cop, no matter what Kate says. Добрая гісторыя, дзыгар. Yeah. He's heading for his car. Насамрэч, у Беларусі гэта вось гарызантальныя сувязі, это тое, што прямо у Беларусі вельмі добра працуе. Ну і людзі самі за гэта. Kate's sister? She never mentioned a sister. Yeah, well, we're not the mentioning kind. She told me to find you if things went bad. She's been arrested. And you wouldn't be the suspect seen fleeing from the crime scene, would you? Well now, it's difficult to recall with a gun in my face. I know what you are. You know it was a setup, right? I know Kate wouldn't be capable of something like this. But my captain's asking some difficult questions, and I can't even get in to see her. What do you know about something called Icarus? Why? It's mentioned on this. It was in Pope's hand. I think it's from his diary. You took evidence. Kate's the only family I have, Lieutenant. And blues in jail don't last long. She goes down for this, it's a death sentence. I won't stop you. I owe that much to Kate. But there are plenty of people who'll try. And I can't stop them either. You better learn how to run. Running is what I do best. Ropeburn's got an office at Z. Burfield International Shipping near the Riding Park subway. Should be a sign on top of the building. It'll help guide you. Look, I saw Ropeburn wrestle once. Broke some poor bastard's arm, then headbutted the ref. So if this Ropeburn really is mixed up with Pope's murder and Kate's setup, then he sure won't be a talker. He'll be a fighter. Патата 10-й, ну, я... 10-й гэта не рэліз гэтай гульні, вось. Гэта гульня выйшла на кансолях у 8-м, а на ПК у 9-м, так што... 10-й год, гэта не рэліз гэтай гульні. Так, 1 травня. Історія добра, але я писав, що зрозумів, що передати щось смішне, треба писати цілу пасту на мільйон слов, тому варто не слово, що там було класно. Ми тебе віримо. Двойче. Тушечки. Хоть.
Ну, у беларускай можна казаць і мая, і траўня. Тут просто як каму падабаецца. Мне падабаецца больш траўня. Вось я говорю. Но і так у беларускай правильно. Вось. Ламаем ноги. Сюдимс. Callahan reiterated that although a reclassification of tobacco products would be unlikely, they had not ruled out the possibility of nicotine-free cigarettes and other alternatives being introduced on a limited basis. Or it ain't Ну, починай косить траву. До речі, а ви бачили, якое надвор'е прогнозується в Білорусі у наступні 3 дні? Це ж капздах, це ж просто 8 з, пробачте, з 5 градусів. Зараз у 26. Ти розкошем. Так, куди тут? А. Просто у нас не буде такої, ведаєте, приємної, звичайної температури. У нас одразу у мяне на понедзелак 26 стаіць. Это, конечно, не Джесметео, на Джесметео, магчыма, будзе менш. Скуркі у Турцыі просто адразу, у бялізні. Take that up with them. In a few days, it'll all be over. Today's front page will be tomorrow's kitty litter. Come on! That run-up won't last long. None of them will, right? The precious Project Icarus will be fine. 5 by 5. Now, don't get your panties in a bunch. Look, meet me at that new place on Reynolds Street tomorrow. 4 p.m., okay? Don't freak, they ain't finished building it yet. All quiet once you get above street level. See you there. And don't bring any of your friends. Good? Good. Anyways, I gotta get some chow. Frame like this don't hold up itself, you know. Такой собі персонаж. Мае гэта калі дрэвы пачынаюць зелянець, незалежна ад таго, ці гэта ў траўні ці ў красоты. О, дарэчы, з гэтым жа можна бегаць. Не, не сюды. Вітаю, Патата. Вітаю, Лёха. Что вы, мы с Тамарой ходим парой? Эй! Одно. More blues, head for the roof. Don't forget your public enemy number 1, Faith. Those guys, you've got meal ticket written all over you. Да куда? Куда? Пробачте. Экшон почаўся.
А что я зробила, что страшно? Так. До речі, калі бахема з магічиком гэта нашаманілі, то можете адшаманіць, калі ласка. Дайте мне пройти. Дякую. Таких ваганняў на дворі кидаю депресію. Так, пацук. Hello. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Watch it, Nate. The Blues have a chopper incoming. Ей. Это на компе, это на ноутбуку. Меня зараз забьют. Опять не забьют. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Так, мне до гэтых кранов. Почему? Дай полиции себе забить, забейся сама. Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer. Живой не дамся. А, чекайте. Я ж тут могу. Упс. Я. Где? Я думала, уже все. Я вспомнила. Ну, помню. Гульня. Дякую. Watch it, Blues up ahead. Looks like you're gonna have to fight. Весело зараз буде. Не выки. Пробачьте. Watch it, Blues up ahead. Looks like you're gonna have to fight. That's the last of them, Faith. Now get going. Все, не подходите до меня. О, поднимись.
Новины. Новая погроза для детей. Бег. Так, гэта моя одна из моих супер-пупер найулюбленых кожухна відеагульней. Ось. Таму я тут гэта раблю рэчы, так сказать. Should be some cover ahead, some scaffolding. Try and lose some of the heat in there. Адчуванне, што я выпадкова уключыла фізіксы, таму у меня ўсё вось падлагівае, калі вось гэтыя фізічныя рэчы тут адбываецца. Да пабачэння. Chopper's got a call from its mom. It's bugging out. Not for long, I'll bet. Не. Wait, що ти чого? Ой, ладно. Так пригоже було, не пам'ятаю. Иди сюда. Hey, can you get a message to Miller? I need to see him again. Sure. I received your message. I started looking into Ropeburn. Why?
He's Travis Burfield, Pope's head of security. You think he killed Pope? Maybe. He sure as hell set Kate up. Wanted a cop to go down for it. And he wasn't alone. Heard him mention Project Icarus. Burfield is dangerous, Faith. He's not someone you want to mess with. He framed my sister. I'm sorry, Faith. For what? For this. I don't want Kate to go down for this either. But we've got private firms muscling in on our districts. Bolstering city security, they call it. They're breathing down our necks, waiting for us to slip up. The only way they might go easy on us, and easy on Kate, is if I give them... Me. Yes. All I care about is Kate. And for her sake, I'm gonna let you go. But if you pull a gun on me again, I will kill you. And right now, I think I'd be doing the city a favor. There's a bird going in the direction of Ropeburn's meeting. You think it's Ropeburn's pal? Maybe, but it looked like a CPF one to me. And how many other people can get their paws on a bird in this place? Not many. Hey, you better get going if you want to catch them. And keep off street level 2. Blue's around. Ох, вечір. Ладно, зараз треба кое-що мені зробити. Так, я випадково включила Physics. Тому ми зараз виходимо у головне меню, включаємо його. Дякую, гульня, за то, что вылетела. Просто 10 з 10. Ви нічого не бачили. Все, идем далее. There's a bird going in the direction of Ropeburn's meeting. You think it's Ropeburn's pal? Maybe, but it looked like a CPF one to me. And how many other people can get their paws on a bird in this place? Not many. Hey, you better get going if you want to catch them. And keep off street level 2. Blue's around. Так, не старается. Пробачте. Не. Так. Все тримається. Да ты что таки хапаешься, Фейт? Ладно. Упс. Тут электричность. Так, так. Ну, хапайся, хапайся. Конечно. А зараз... Ладно, ладно.
Я не буду нічого говорити. Чи вартує там дачі лайф та нове своїх $60? А я ж на ПК вийшла. На ПК вона так само $60? На ПК, так. Я впевнена, що вона на ПК вийшла. Так, тут вниз. Коаліція вона вийшла на ПК. А на чим тоді? Ну я просто бачила, як там люди клави набирали, там весь гэты промпти усі. Як тоді вони гэта набирали? Я зараз навіть загуглю. Так. А як Богема тоді набирала клавіатуру і всі ці фрази? Або гэта мяне гэта глючыць. Ладно. I'm looking at the plans for this place. It's a labyrinth. And quiet, too. No wonder Ropeburn picked it. But if there's a bird involved, I'm guessing they'll be near the roof. You're gonna need to find a way up. Мені сюди треба, ладно. You through yet? City Eye Channel News can now confirm that the suspect held in custody is the Robert Cook. So that's no, then. Не, ну я сумніваюсь, що Богема пірат. Яе. І не веду, мабуть, можна туди клаву для яе підлучити, ні. Miller? Shit. Seriously? Yeah. Should never have trusted a blue. He's with Ropeburn. But he's up to his neck in this Icarus stuff. I'm heading up. See what I can find out about Pope and Kate. Короче, говорячи про те, коштує ли я на $60. Ой, або ні.
для мяне гульні, як казаць, не каштуюць таго, каб не есці. Вось. І калі вам трэба, я не ведаю, дапамагчы сям'і, або там крэдыт плаціць, штосьці такое, тады... Yeah, I'll be okay. Better talk fast. I can see your hands starting to sweat. You set up Kate Connors, didn't you? That little cop? Yeah. Had to be a cop, right? I don't mess in politics. Who killed Pope? You? No! I hired someone. Who? A professional. Meeting him tomorrow, 2 p.m. Atrium in the mall, downtown. You'll recognize him. Why were you with Miller? You sure you want to know about that? Pull me up and I'll tell you. Watch him, Faith. Try anything. You're Ruby. Sure. Sure. Shit! Merc, someone's shooting. They got rope burn. What the? Blue's about to crash the party, Faith. Get out of there. Так. Ну, калі працягнуць мыслю пра... Не. Карацей, калі працягнуць гульню, мыслі пра гульню, што я лічу, што заўсёды лепей сюды. Дзе? Лезь! Калі для вас, любой кошт, любой гульні гэта занадта, то лепей пачакаць скідак, як, мне падаецца, за $30 яе дакладна праз год, мабыць, 2 будуць прадаваць, вось. Так, куды тут трэба? Але калі вы можаце сябе гэта дазволіць, ваш бюджэт дазваляе, то любая гульня насамрэч можа таго каштаваць. Калі хтосьці там гаворыць, што вось там то-то, напрыклад, тая-то гульня таго не каштуе, таму што там толькі 5 гадзін геймплею. Я гэта не разумею, таму што нават гульня з 5 гадзінамі геймплею можа так цябе ўразіць і спадабацца. Вось гэта мы зараз гуляем у гульню з 5 гадзінамі геймплею. І яна для мяне найлепшая, вось, з усіх гульней. Адна з найлепшых гульней увогуле, у які я гуляла, тому... Oh boy, Blue's going into the subway. You gotta go deeper, Faith. Упс. Тобі треба дати гроші за приставку? У мене вже є приставка. Звичайний свіч, не 2. А куди? І перший свіч, мені подається, вона на першому свічі так само вийшла. Вона коштує... Не так. Ой, не так. Яна
Настаўка, першы свіч ужо каштуе менш. Не сюда. Да. Карацей, першы свіч зараз можна знайсці блужаны вельмі танна. Я пра гэта. Ну і сама гульня, ну, калі прям ты глядзіш, гэта твае, ты ведаеш, што ты будзеш гэта гуляць, прям шмат. Ты ведаеш, што ты ў яе будзеш шмат гуляць, і ты, ну, бачыш, што тебе прям прэ ад яе. Тады так, тады бяры. Та я натиснула. Вось. Просто мяне пасля Animal Crossing мне стало зразумела, што, ну, мне не прям так падабаюцца вось гэтыя сімулятары жыцця. Тут цяжка вельмі гэта рабіць. Could be a way out. Карацей, пасля Animal Crossing на свічы я зразумела, што гэта трошкі не мае. Я варыцею з таго, што там просто вельмі медленно ўсё робіцца, вельмі, як казаць, медленная прагрэсія. Не такі прям супер-пупер не багаты, а жывы свет там для мяне. Вось. Зачинено. Где тут? А, вот тут. Не забудь покормить Скрафию. Богема сказала, что они забили Балта на апдейты. Кто там, и дальше лайт? Не треба идти. Blue's getting close. Keep moving, Faith. Losing your signal. На Animal Crossing. Ну, яны ж там дадалі гэтыя апдейты, якія для Switch 2. Ну, вось, можна сказаць, што такім чынам хоць заапдейтили. Так.
Усё разумею, але як мне туды патрапіць? Дзе ўвогуле? На кшталт витрачаць $200, так? Ну, в таком выпадке гэта валідна просто, ну, не набываць яе, так, я ведаю, вельмі хочацца, але калі гэта толькі дзеля адной гульні, тады хз. Ну, мабыць, ты там, конечно, хочаш яшчэ там у Зельду. Не. Да, я не поспела. Всё. Так, треба спинитися в Vampire Crawler, розкривається, розміться. Я і у Vampire Survivors не гуляла ніколи, тому... Тут можна страту. Страта? Ага. Там другой поезд, техник, и там вось авария. Ну, гэта такое. What are you thinking about? A murderer? Yeah? Yeah. Pope's. Got a tip-off about a meet at the New Eden Mall tomorrow. Gonna pay a visit. Shit, Faith. Why are you doing this? It's not your fight. Just, I don't know, lay low. Everything's changed. The city's different now. I keep thinking of my folks. They thought this place was something worth protecting. Mom and Dad were friends with Pope. Organized protests, lobbied the mayor, took me and Kate on marches. But I never really understood why back then. What it meant. Merc said your mom died. She was killed during the downtown riots. Protest marches that went bad. That's rough. After that, we, well, pretty much fell apart. Dad never forgave himself, and I left home soon after. Guess I never really forgave him either. That's when you met Merc? He caught me, breaking into his place. No kidding. You never said that. He offered to train me. Felt like a good way off the street, so I took it. Not much else going for me. What you're doing now, Faith, is the fastest way to get yourself killed. They got my sister involved, Zell, and I need to clear her name. I owe her that much. I'll survive. That's what we do. Survival is overrated. You need to live a little, too. Hey, you want to come with me tomorrow? Could use the help. Can't. Drake's got me on a job. Says I've been slacking. Look, I've got to go. It's fine. Someone's bound to start shooting at me soon. Get going. Faith. Take care.
The New Eden Mall should be ahead of you, but watch it. Mayor Callahan's on some kind of campaign drive-about. A few streets away, so there are roadblocks all over the place. Так. Не падабаецца стыль катсцэны называе крафтавы 3D мультфільме з Ютуба. Так, це жах. Я згодна, тут це жах, і тут нават же ёсць катсцэны падчас геймплею, ну не падчас геймплею, падчас місій. Вось, і яны выглядаюць лепей за тое, што там. Але, ну, тады гэта было стыльна, модна, маладзёва. Ну, я разумею, што такім чынам яны эканомілі. Гэта гульня ўсё ж такі, ну, не прям AAA, мне падаецца. Не столькі на яе было прям грошай выдаткавана. Таму я лічу, што калі такія катсцэны гэта той кошт, які трэба было заплаціць, каб астатняя гульня так выглядала, ну просто каб сэканоміць грошы, то я не супраць. Дарэчы, наконт яшчэ вось Nintendo Switch і Tamagotchi Life. Глядзі, так, $200, каб у яе пагуляць, але глядзі, ты можаш набыць Nintendo Switch Lite на БУ нейкай платформе, барахолкі там, напрыклад, і набыць картридж, карік, таксама гульню на Nintendo Switch, таксама на гэтай платформе. Ты можаш нагуляцца і потым прадаць. І, ну, ты прадаш, мне падаецца, або ў той жа кошт, за якой ты яго і набывал, або трошачкі меней. Ну, і тады у цябе будзе не $200 каштаваць, каб яго пагуляць, але, напрыклад, так, непрыгожа глядзець. Давайте сюда будем глядзець. Ты можаш пагуляць не за $200, а то бок у тебя там, ну, мне падаецца, толькі гульня можа прям страціць у кошце, ну, гэта будзе, ну, за $20. А сама кансоль, а кошт чаму надо AAA? В Беларусі абмен, так. Не, ну просто тут же чалавек гаворыць, што яго больш нічога не цікавіць, акрамя Tamagotchi Life. То бок, калі б яшчэ гульні на Switch цікавілі, тады так, я прапанавала Tamagotchi Life, потом абмяняць яе на Зельду нейкую, ну гэта просто што я гуляла, або там на... Should be a way up onto the overpass in section 3 and 4. На Animal Crossing. Нейкі. Flyers are humming. More blues on the way. Працягваць асалоджвацца гульнямі на гэтай платформе. Выпіць, паліць. Get down track 4 to the next access stairway. Should be an alley close by there. Get you back on the roofs where you belong. Не. Упс. The alley's right there, see it? Take it. Падабаецца ход думы, калі трэба чакаць, пака усім не набрыдне. Ну, у Беларусі звычайна нават новыя рэлізы, там можна праз тыдзень два знайсці ўжо на барахолкі. Ну так, не такой маленькі кошт, канешне, будзе ў параўнанні з новай гульнёй, но ўсё ж такі ён будзе менш на 30%. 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
Ой, куди? Blue's moving to the roofs ahead. Looks like you're gonna have a fight on your hands. А куди? Куди мені? Упс, сюди. Ем. Бачу. Что? Где? Дякую, тёрсткі. Намагаюсь. You're doing good. Mall's just a few blocks ahead. Я... А, норм. Выжили. Фу. Хаця собі чого цікавого у Тамадачі. Ну, Тамагочі і Тамагочі 3,5 пікселя з кривими калісами за 1 мільйон рублів. Ніколи такого не було на Nintendo і візьму. Не, мне падаецца ніякай GPS функцыянальнасці там нема. Мабыць, там будзе толькі вось гэты функцыянал для гэтага. Для капа. Якой платны за падпіску. Змеи. У тебя змея? Это круто. You're close to the mall, Faith. Не показываю. Я перестрипну. Окей. Так, секундочку. Ой, там вороги. Ладно. Почекайте, почекайте. Мне треба поглядеть. Там доделали якийсь функціонал у гульню, що всі так захотіли чи що. Ну там же ёсць вось гэтыя ўсе рандомныя рэчы, як типа... Накшталт там вось гэтыя івенты, калі два тамадача, не ведаю, штосьці рандомнае робяць, смешнае. Або все вось гэтыя сацыяльныя связі там. Ну, мне падаецца, штосьці ж утрымлівае там. О, так.
У меня ёсць Blue Sky на тэлефоне, ну чамусьці. Ладно. Пути-пути. Прыгажу некая, капец. Ну... Круто. Так. Где мой Blue Sky? Дайте я лайкну. Чым вы найгіршы Sims? Не гіршы, у яе іншая мэта. Sims ўсё ж таки больш разлічвае на цябе самого, то бок Sims гэта больш сімулятор. Тут гэта больш... Капец. Ну. Все знайшла. Все, лайкаем. Лайкаем все, что бачим. Хлопчик Фенікс. Так, все? А хто гэта там бежить? Кто гэта? Насправді Sims па-за будаўніцтвам сумным стаў. Ну, насамрэч, так, тут дзесьці павінен быць коллектаблс. Вось ён. Сюды. Насамрэч Sims, напрыклад, 2 быў гораздо больш таксама рандомным, там былі такія рандомныя больш івенты, там была больш прапрацаванасць. Ну, гэта зараз вірусіцца там у всякіх тиктоках, што, напрыклад, у Sims 2 сімы запраўлялі пасцелі. Зараз не, зараз яны проста устаюць, і яна адразу запраўленая магічна. То бок было багата такіх жыццёвых момантаў, або нейкага рандому, што там былі вось гэтыя бандіты, якія часцей там прыходзілі, або рандомна там маглі там штосьці скраць, маглі іх там забраць, мне падаецца, прызваць хлопчыкаў, не? Ну, то бок больш такой рандому было. Не рандому, а ну, такой прапрацаванасці, што ли. Мало. Куда? Окей. Короче, для мяне гэта гульні з разнымі мэтамі. Там аддача лайк, яна пра тое, што ты проста ствараеш сваіх сяброў, або не ведаю, ствараеш каго хочаш, ствараеш зорак, ствараеш сябе ў гэтым свеце і проста ўсё, і кекаеш з гэтага, смяешся. Смеешся з таго, як яны там узаемадзейнічаюць паміж сабой, там хтосьці
кагосьці не любіць, і ты такой, ха, так як гэта як у жыцці там. Burn was meant to be meeting his little friend in the atrium, right? Well, it should be just ahead of you. Shit! А! Get out of there. Зверху повечора помпувала. А, зараз про дверку прочитаю. Sorry, Dave. Something about that on the wires. Climb up towards the upper levels. А! Не. Упс. Так само двойка подобалась. Сюжеты там были. Дополнение по острову пришпильное утроица. Мне подобалось коллекционирование. Навыки подороже DLC про пригоды выдатные. Выше 4. Полвечера помпувала, по пути не потыкала, короче, нового было. Так, або у тройки было ж вось гэта, што яны ўсё ж такі тройка была неяк як пашырэннем двойкі. То бок там было больш усяго, там было больш гэтых. Там быў а-ля адчынены свет, то бок была вось гэтая ідэя, што не будзе у нас больш прагрузак і вось гэтага ўсяго. Ну, то бок тройка, яны намагались неяк яе зрабіць больш шырэй, тэхналагічнай. А чацвёрка гэта, ну, нават не ўзровень двойкі. Ну так, толькі графічна, мабыць, яна лепей, чым двойка. Але ў астатнім яна проста больш казуальная і з меншай колькасцю контента на рэлізе, а потым усё гэта дапіліваць з дапамогай DLC. Вось, на мой погляд. Ну і прадаваць гэтай DLC за $20. Такое сабе. Як ви мене тут знайшли? Бля. Там двое. Залезть. А, я забылась. Ну иди сюда. Куда тут? Важно, что выдержу его кок и незадоволена под камень попов. Вот такие он у тебя интроверт. До речі, я чула, что змеи подобные до коток. Should be one last door and you're out of there. Looks like my little friend is back.
Think he's the assassin? I don't know, but I think I know someone who does. Характером. Hey, Faithy. Nice of you to drop by. With a little bit of persuasion, Ropeburn was pretty chatty. Told me about his meeting with Pope's killer at the mall. And you're thanking me, right? But when I got there, guess who was waiting for me? No idea, Faithy. I just go there for the pretzels. Bad case of the blues. You wouldn't happen to know anything about that, would you? No, Faithy. It wasn't me. Besides, if I wanted you dead, don't you think I would have just killed you myself? You're right. A creep like you couldn't have organized. Now, don't be like that. Ropeburn's dead. I'm impressed. Wasn't me. You need to be careful who you hang around with. Oh, I learned that a long time ago. And yet, here we are again. But I'm afraid I'm gonna have to cut this little meeting short, Faithy. Places to be, you know how it is. Try not to get yourself killed. Merc, you can stop pretending not to listen now. What's up? Can you do a search on Pirandello Kruger Security? On it. Why do you ask? Been seeing their name around. In Ropeburn's office and somewhere else. Distinctive logo. Getting anything? Just what you'd expect. Alarms, fencing, armored cars, private security. Oh, and they secure our world, apparently. Where are they based? A few offices around town. Just got a new place down near the docks. Get me some coordinates. I'm gonna go check it out. Head toward the building with the big stupid dog symbol. Loading bay should be a way in. Собака так само трошки котка. Цікавий собака. Пробачьте, я померла, теперь у нас нема гэтай цудоўнай музыкі. Ну, у выпадку са змеямі, я думаю, гэта добра іх не турбаваць, таму што яны ж такія пасіўныя, ляжаць багата. Вось гэта вось усё. Таму навошта іх турбаваць? Careful, they could... There's no run around here. Suspect spotted! What is your status? Patrol,
лайно. Ай, Беляшек не стралун, Беляшек бягун. Пробачте. Але так хутчэй насамрэч. Сюди. Я... Це зараз знову не так сострибну. Ой, позорище буде. Давайте сюди тоді. А, ладно, я сама вирішила. Или мені ж сюди? Як сюди? Ну, давай сюди. Яны досі спрытныя, калі хочуць, пакуль спрабавала глядзець на прадмет рэшткаў вылазку, двойчы косплею, плятуху гойсваў так, што лезь на хвост лавіла. Ледзь за хвост лавіла. Так. Ну, весела тады. Вам там. Ледзь напрыканцы нават зло шыпеў. Такія сваркі. Затым пакрміла, і ён бясіў паўгадзіны у кантэйнеры. Ну, так казаць. Совет да жыццёвым доўгае. Сіўся. Пелішыры сабака спакайнейшай. Ну, так. Сабакі даўно тут з намі жывуць. Людзьмі. Таму іх і прыручылі ж. Дары. Ну, все, треба ва-банк. Все? Looks like PK has their offices somewhere ahead.
Растягиваем спину. Ох. Ага, сидимся. Ну. А где же этой, як его? Тайминги. Збоку віддавачно потешно выглядала, мать заходит в покой, а там я головой шафила, и дура, я ж тебе же глядеть хочу, порой не могу. Ну так. Ну, гэта ж заўсёды жыццё з жывёлай. According to the plan, there should be a way through beyond the conveyor system. Індивідуумам заўсёды такое будзе. Мне туди. Зачинено. О, який хорор. Hurry up before they find you, Faith. Ні. Сюди. Will you pick up? Had a break-in earlier. And you're the guy who's gonna get away. Rapid response. Don't think I ain't gonna let them know. Amateurs. Сервери. Unauthorized power activation in factory area. Units 2 and 8, secured station 8. You must be getting close to BK Central now. Should be somewhere below you. Миссия? Квартира. Зараз, тому що ми засунули свой нос у некую ахарончую організацію, то бок яна
ну, такая, бліжэй да сілавой, можна так сказаць. Вось, якая аказвае паслугі ў гэтым свеце розным людзям па ахове. І вось мы залезлі ў іх на іх базу. І вось тут швэндаемся без там дазволу. Пробачте. Я думала, мне хопіць. Should be somewhere below you. А дзе мяне? Угу. Ну, страшный сон, насамрэч. Куди мне? Так, мабуть. О, не, я не буду гэта ўсё чытаць. Ну, гэта карацей нататка. Бо глубоко унізе, под зямлёю. Іх вось такой вось офіс. Нагадывае чымсьці лабараторыю. HR facility, даследаванні, research, фінансы, бяспека, HR. У самом нізе аддзел кадраў. Просто у самом на ніжэйшым узроўні пятым. Ой, я спужала. Думала, гэта элевейтор. Парделла Крюгер. Ну, увогуле, по сюжэце мы зараз шукаем, хто хоча падставіць нашу сястру. Jackpot. Think I found the nerve center, Merc. Could be some kind of training room. Drake. What are they training them for? You mean there's something left in this city they haven't managed to tax, ban, or regulate? What the hell's left, huh? Us. Merc, get your gun. You know that's never too far away. Why? This training, Merc. This Project Icarus, Pirandello Kruger, they're not here to bolster the police. They're being trained to come after us. After the runners. All the runners. Everything okay up there? Quiet as a grave. Just me, birds, and the best black market surveillance equipment money can buy. It's him. Him? The guy I saw at the mall. I've seen him on a camera, on the deck of a boat at the docks. Look, Faith, you've done enough. Right now, it seems you're sitting in the lion's den. So please, haul ass out of there. Chatter's gone berserk. Blues know you're there. Get out, now. Бежим. Давай, добраніч. Солодких снов без жаху тебе. Давай. Так, кучай. И он прям был тут, мне такой буньк.
І все, не полез за мною. А колькі там гацін, до речі? Дякую. Ой. Не так легко. Добраніч, добраніч. There's some train tracks up ahead of you. Could be a way out. А як дострибнуть? You get directions from them, Faith? Get out of there. You by the tracks? Hitch a ride, girl. Nice work. Look, I'm gonna try and get the word out on the network about Icarus and warn the other runners. Do it. I'm going after that guy. Now don't go just charging in there recklessly, kiddo. That's Pope's killer, Merc. Yeah, well, there might be more heat out there. It's too risky to try to get to the boat by foot. You'll be spotted for sure. There must be some way to slip in undercover. А тата, ти тільки зауважив, ми вже тут... Як це? Усё обговорили, як не вельмі добре виглядають гэтай катсцени у порівнянні з основною гульнёй. Sounds like it's time for a Але little так, stowaway action, ключик Faith. ёсць. Quick, before it goes. Але, да рэчы, я думаю, вось гэтая місія, гэтая глава, гэта апошняя будзе на сёння. Таму што гэта якраз будзе добрае месца, каб скончыць. І яшчэ якраз будзе на адзін стрым. Тут нічога няма? Не, няма. Карацей, вось мы зараз знайшлі забойцу гэтага палітыка. І зараз бежим за ім. What the hell is in this boat anyway? No idea. Could be munitions, I guess. Might be to do with this Project Icarus. Look, head straight for the deck if that's where you saw this guy. Once you found your killer, get some answers and get out fast. Lots of blue traffic in the area, so get ready for a fight. Це такий стиль, мистецький прийом, ну так. А, паралельно голівудську живьолу гуляєш. Ну так, подобний трошки, до речі. Стиль катсцен, де голівудську живьолу. Зараз будь стел. Не буде.
гэта шотган. Ось яшчэ. Ладно. Ні. Ой. Упс. Сюда. Тільки не спочатку, тільки не... Нормально. Ти? Куди ти розскочила? Ні. Drake says he's got a runner in your area. Says they reported a lot of activity on that boat. But he's seen what he thinks is your guy on the top deck.
Угу. По-перше, ось, мабуть, там була... Був гэтый... Як його? Месенджер. Що тут унизі? Should be a way through to the top deck above you, near car deck 6. Нічого. Stay in cover and work your way towards them. Time to get some answers. Нет. Упс. Я думала, я ближе до... этого... До плоту. Stay in cover and work your way towards them. Time to get some answers. Як это мне у пяточку лiterально потрапило? Stay in cover and work your way towards them. Time to get some answers. Ладно, туди побіжимо зараз. Keep moving. О. Куди? Лезь. Keep on him.
full faith. Cell? I tried to warn you off. I'm sorry. Целеста. You've got to learn О to let май go, гад. Faith. You remember? Like you did with your family. The runners are screwed. Icarus is just the start. And I want to live, Faith, not just survive. И она нас Why продала. Pope? His campaign was getting unexpected support, but he got stupid. Started making threats to the wrong people. High-up people. He found out about Icarus, so they had you kill him. Him or me. Sorry about Kate. Didn't know she was your sis. Don't ask, Merc, okay? Heard all I need to hear, kiddo. Listen, Krieg says Kate's just been tried. Already? Wonders of the Swift Justice. This program, huh? They found her guilty, Faith. Of course they did. Convoy's taking her off to jail in less than an hour. Drake's organizing a rifle drop near the new CCC building. I'll keep you posted. Keep going. Эх. Ну што, на гэтым усё. Дзякуй всем, хто глядзеў. Працягнем хутчэй усяго паслязаўтра. Вось. Добрага вам надвор'я, не хварэць. І добрых сноў.